Кирилл Мазураў нарадзіўся ў вёсцы Рудня-Прыбыткаўская Гомельскага района. Пасля вучобы ў аўтадарожным каледжы служыў у Чырвонай арміі. Свой першы бой прыняў у сцен Брэсцкай крэпасці, дзе быў цяжка паранены. Прымаў актыўны ўдзел у арганізацыі камсамольскага падполля і партызанскага руху ў Беларусі. Кирилл Мазураў – адзіны гамельчанин, які был обраны первым секретарем ЦК КПБ. Он не мог принимать все решения самостоятельно, потому что существовал Советский Союз, существовали определенные исторические условия, но тем не менее он имел силы отстаивать свою принципиальную позицию. Наверное, это и привело его и к вершине власти в Белорусской Советской Социалистической Республике, и к его, наверное, высшему достижению, когда он занял должность, сейчас мы сказали, заместителя премьер-министра или вице-премьера всего Советского Союза. Пасля работы кіраўніком Беларусі Кирилл Мазураў 13 гадоў займаў пасаду першага намесніка старшыні Савета міністраў СССР.